не можа прысутнічаць тут, каб атрымаць асалоду ад урачыстасці. Ходź, падбадзёрым яго ў вязніцы. Годзе, прынц Філіп, чаму такі сум? Перад вамі цудоўная будучыня. Вы прызначаны лёсам герой чароўнай казкі, якая стала явай. Глядзіце, замак караля Стэфана, а ў самай верхняй вежы марыць пра сапраўднае каханне прынцэса Аўрора. Ды вось нядолі падлянка, бо гэта ж тая самая сялянка, што заваявала сэрца нашага высакароднага прынца толькі учора. Найцудоўнейшая краса, золата сонечнага святла ў яе валасах, вусны ганьбяць чырвоныя ружы. Навекі Сон яе схапіў дужы. Гады ідуць, але нават 100 год для стойкага сэрца лежыць. Як дзень І вось вароты вязніцы рассоўваюцца, і наш прынц вольны ісці сваёй дарогай. Ён выскоквае на сваім высакародным кані, мужны, прамы і высокі, каб будзіць каханую першым пацалункам і давесці, што сапраўднае каханне перамагае ўсё. Ходź, мілы, пакінем нашага высакароднага прынца з гэтымі шчаслівымі думкамі. Найпрыемнейшы дзень. Упершыню за 16 год я буду спаць добра.